Вітаначки, хедхампер, вітаначки усім, хто, мабуть, сидить зараз партизанить і не пише у чатик. Я вітаю вас знову на стрімі по Cult of the Lamb. І я думаю, ужо алды, потому что унізе з'явілася частка майго вакна Spotify, разумеюць, што нас чакае на гэтым стрыме. І ўжо падрыхтавалі свае лапкі, а калі не падрыхтавалі, зараз глядзяць у свае гаманцы лапачныя і думаюць, на што іх хопіць, таму што сёння я вяртаю адну з самых улюбёных фічаў, якія былі на маім стрыме, наколькі я зразумела, гэта магчымасць замовіць наступную песню. Зараз правяраю, у мяне, паходзе, здохлі батарэйкі ў геймпадзе зноў. Эх. Вось, карацей, сёння будзем слухаць вашу музыку, глядзець на эндгейм-кантэнт у Cult of the Lamb, і давайте я вам покажу свой твар, чаго гэта я хаваюся. Вітаю вас, калі тут не вельмі зграбна. Подключаю геймпад. Вось. Будем глядзець на эндгейм-кантэнт, як я ўжо сказала, будем слухаць вашыя песні і радавацца жыццю, наколькі гэта магчыма у нашы не вельмі лёгкія часы. Вітаначкі, арыганы. У мяне асвятленне працуе. Добра, не ўсё працуе, але окей. Уф. Сёння... Так. Ці вам нормально чутно? Павінна быць, здаецца, норм. Я хачу, каб вы і песні чулі, і мяне. А тое... На што лапкі пойдуць? Трошки гучней, добренько, добренько. Вось, я думаю, нормас. Спадзяюся. Уф. Вось. На пачатку будзе спачатку і васаціла, таму што мяне яшчэ не адпусціла. Я шчаслівы, вельмі прывілеяваны чалавек, які жыве за мяжой, таму у мяне была магчымасць наведаць яе канцэрт у суботу на карацей у горадзе, дзе я жыву, у Кракаве, ёсць традыцыя ў эміграцыі ладзіць летні пікнік, такі вось летнічак, імпрэзу для местных. І ў гэтым годзе гэта было больш падобна на нейкі ачмурэць, які фестываль, на які вось прыехала і васаціва, і я ачмурыла. Вось. Гэта было вельмі крута. Я спадзяюся, што каму падабаюцца яе песні, ва ўсіх будуць магчымасці, і не адна наведаць яе канцэрт, таму што гэта проста ачмурэнна. Вельмі раю, карацей. Авой. Так. Гэта ў мяне Sims Medieval засталося. Вось, цяпер усё на месца. Ці засталіся у вас яшчэ лапкі на песні? О, я забылася, як шмат вас. Божухна. Ачмурэць. Во, дзякуй вялікі за то, што закінуў на ту тэму. Не паспеў прыйсці, вітаю. Усё працуе, гэта галоўнае.
Так, гэта... Блин, гэта такая крутая песня. О, хто прыйшоў? Хто гэта? Брылеўскі прыйшоў з чыпсікамі. Ой, ты малайчыначка. Спі. Адпачывай. О, нешта ёсць для вас. Ці для мяне? Добра, на скаменчыкі. 25 чалавекаў. Мне здаецца, у нас усё нармальна. Колькасць аптымальная. Усім хапае. Трошкі з ежай, напэўна, зараз. З ежай могуць быць траблы, бо у нас зашмат. Я неяк не разлічвала ніколі. Напэўна, трэба будзе пабудаваць потым яшчэ ферму, калі у нас куль будзе далей так расці. Разрастацца ва ўсе бакі магчымыя ды немагчымыя. Так, ты жывы. Можна паглядзець, дарэчы, хто ў нас жывы гэтым разам, бо я ўжо забываюся кожны раз. Дзе мае культыстыкі цудоўныя. Так, Хедхампер жывы, Ламер онлайн, Цілеймер. Вось, Брылеўскі жывы, но мы на яго глядзелі. Мальванач. Саша жывы. Котачка жывая, Тодзі, Гомзік. Я памятаю, Арыгана памірала. Нам трэба, напэўна, яе вярнуць. Вітаначкі, Робін Гоген, вітаначкі, Кацін. Мы прайшлі гульню на мінулым стрыме. Вось, а гэтым разам я проста масаю эндгейм-кантэнт, таму што тут, наколькі я зразумела, тру канцоўка гульні, канчатак ейны, ён толькі пасля таго, як ты па другім разе гульню пройдзеш, такі вось амаль Хейдэс. Вось, таму трэба яшчэ паспрабаваць. Ой, крута! Удачы вам на скаладроме, гэта вельмі класна. Трошкі зайздрошчу нават. Гаўняная кааліцыя. Так. Мне падабаецца назва, трэба запомніць і выкарыстаць у назве стрыма. Так, давайте я вам абяцала пір усім на пачатку. Давайте будзе пір. Пакуль я не пайшла біцца. Як справа у вас? Як жыццё? Як выходныя? О, што тут класнае? Партыя хадакоў пад чыпсікі. Ну, таксама, правда. Божухна, як у цябе атрымалася? Круто, што не прабіў. Але якім ты чынам? Мы можам кагосьці вярнуць, дарэчы. Трэба падумаць. А давайте вернем кагосьці, чаго гэтаму? У нас магчымасць. Арыгана, хочаш вярнуцца? Ці ты хочаш адпачыць нарэшце ад сваіх чыпсікавых абавязкаў? Вітаначкі. Спадарыня, Арыгана. Вось для цябе спецыяльная акцыя. Можам цябе вярнуць, ты не супраць. Вось чыста вось за твае... За тое, што ты вось амаль 150 год верай, праўдай служыла культу, я нават не буду аніякай дэмакратыі ладзіць, проста вярнуць сябе на месца. Не, ты не дацягнула, вось цяпер дацягнеш. Добра, я абяцала пір. Зараз усім будзе пір.
Все, на месцы усе. Спадзяюся, так, табе хапіла месца. Цудоўна, цудоўна. Вітаю знову ў нашым цудоўным чыпсікавым клубе. Секце піва і чыпсікаў. Я адразу цябе не буду кідаць на справы. Падпачывай трошачкі. Няхай Гомзік ідзе па чыпсікі. І кагосьці яшчэ трэба адправіць. А, не. Краш і Гомзік на месцы ідуць за чыпсікі. Так, ты абраная. Ты максімальна абраная істота. Всё, ну, у нас асабліва няма чым заняцца тут. О, нешта здарылася. Я нават не... А, мы там можам вярнуцца да кагосьці ў нейкай краме. Добра, трэба паглядзець. Добра. Я не ведаю, што там за квест унізе, ну, лянота, каб яе праз 2 дні ў Baldur's Gate 3 будзем гуляць з сябрамі. Пытанне тыдня, як паспець гуляць адразу з 3 групамі сяброў і жонкай. Вой, я, шчыра кажучы, нават не ўяўляю. Гэта жэсць. Трэба браць... Я спадзяюся, у цябе там вакацыі, ва ўсіх вакацыі. О, чаго мы сабралі? Окей. Прыгожая, дарэчы. О, вось гэта прыгожа. Гэта будзе файна выглядаць у нашай новай баравой. Што там па картках? Не, гэта не цікавае. О, давайте яшчэ форму фаловера. Набыла, але мне трэба спець маральна. Ой, вось разумею, калі... Яна ж ўсё адно, гэта іншая новая гульня. Шчыра, я таксама вельмі хачу пагуляць, але мне не будзе часу. Вой, хтосьці зможа быць слонікам. Таму я нават не планую пакуль што. А стрыміць я не змагу, таму што мне пакуль што тэхніка не дазваляе. Хаця, паглядзім, паглядзім. І лжэбагема памерла ад старасці, так. Так. І лжэбагема шмат не працягнула. О. Ну, такое. Ну, таксама не цікавае. А, нам трэба да ваўка уначы вярнуцца, але ўжо ўсё, напэўна. Складана. Я пакуль што з гульняў чакаю DLC на Кіберпанк. Вось, у яго я дакладна буду гуляць на стрыме. Халера, я не паглядзела, у які дзень гэта. Там 26-го. Зараз пагляджу, які гэта дзень тыдня. Па другім разе, я не ведаю, но зараз паглядзім, наколькі гэта гулябельна і цікава. Так, 26-го, здаецца, 26-го выходзіць DLC на Кіберпанк. Гэта цудоўна, таму што, калі я правільна памятаю, то гэта будзе аўторак. І можна будзе аўторак нічога не мяняць у раскладзе і гуляць.
Вось гэта выглядае няблага. Я не ведаю, ці мы будзем па другім разе праходзіць. Мне цікава проста пабачыць сапраўдны канчатак. Але паглядзім, ці гэта цікава, ці не. О, хтосьці Каціны Брылеўскі пасябравалі. Нормально. Ой, Краш вярнуўся. Дзякую, прынёс і піва, і чыпсікі. Ой, ты малайчыначка. О, я ведаю, што ты зможаш, ты сапраўды святая. Окей. Гэта табе дзякую, але окей. Спідзі. Вось мы цябе прымусілі гуляць. Захвоцілі. Хі-хі-хе. Ну всё, добра, мы цудоўныя. Адпачываеце, чыліце. Пайду змагацца, напэўна. Уф, поляцелі. Ну, няхай ужо, божухна. Шчыра кажучы, яшчэ год таму не шмат гуляла ў гульні. Ну, я гуляла ў гульні, але я была трошкі ў гэтым павольней. Не так шмат гуляла, карацей. Добра. Спачатку нам, напэўна, вось у Дарквуд. Вось. Гэта... Я чую твой поспех. Я чую прысутнасць слязы Бога. Моц. Гэта я аднойчы ўжо забіла яго па другім коле, напэўна. Я рады, што я недаацэньваў цябе. Хаця я стасуюся толькі з багамі. Ага, вось моя прапанова нядаўна узнёсшаяся. Ага, дай мне імя? Ці што? Мы можем даць яму імя? Так, яму трэба даць імя. І хто гэта ў нас будзе? Хто наш сутнасць вышэй за ўсіх? Гейб Ньюэлл? Кіану Рівз? Трэба яго... Халера, я забылася, як Кіану... Білі... Ну, у нас ёсць Білі. Білі у нас ўжо у кульце. Джордані Янович. Вось гэта хто. Джордані Янович. Ці як яго там клікалі? Памятаю, що Джордані? Во, сын Беларусі, ну. Халера, як яго там... Зара закапіпастім. Жаванні трэба. Так?
Я не памятаю. Джордани. Джордани, не так. А, трэба пагугліць. Ужо аніякіх мемаў не памятаю, жах. А, Джордані ён пожухна. Йованович. Так, усё правильно. Дзякуй вялікі, што напісалі лаціначкай. Я не ўпэўненая, што яно ўлезе, то ёсць... Але я думаю, збольшага, дзякуй вам вялікія за лаціначку, тому што я нешта тупанула. Вось, сапраўды трэба ж з «дж» пачынаць. Начытаюцца сваіх моў іншых на лацінцы і ўсё. Карацей, будзе трошкі скарочаны варыянт, але мы ведаем, хто гэта. Гэта дзіця Беларусі. Такім чынам наш кантракт завершаны. Прынось мне слёзы багоў, і я буду цябе ўзнагароджваць. Трымай. Вау! Круто! Окей. Слухайце, нешта новае адбываецца. Прышпільна, што нешта новае адбываецца пасля канца гульні. Неяк незвыклая для мяне сітуацыя. Ага, наша пачатковая транзакцыя, наш пачатковы абмен. Некаторыя рэчы могуць утрымліваць моц, якую ты пакуль што не можаш успрыняць, але няхай яны цябе служаць добра. Добра. Але нам трэба ўсіх усё адно пазабіваць, наколькі я зразумела. І ўсіх па чарзе трэба ляснуць. Вось сюды мы ўжо заходзілі. Добра, ідзем. Ага, Так, цяпер усё сур'ёзна. Неблагія карткі, спадзяюся, што ўсё нармальна будзе. Мне падабаюцца. Магло быць значна горш, але яны окейныя. Ёсць шмат усяго на атрыманне дамагу і на здароўе. Гэта вельмі мне трэба, як вельмі нервовай паненцы, якая не можа нармальна існаваць, калі ў яе недастаткова сэрцык. Всё, трэба не падвясці Джованні. Боже, чаму Джованні? Джордані мы ўсё зробім у найлепшым выглядзе. Ты неверагодная. Во. Першая замова песні. Зараз трапіць у чаргу. Я прачытала, што гэта за песня. Ну ты, канешне, плакаць цяпер, ці што?
Ну ты жорсткий, конечно. За що? За що? Зараз я її перетягну вище, каб яна була наступная. Все, на месте. Жорсткі ты, жорсткі чалавек. Цудоўная, вясёлая, ага. Гэтую песню трэба будзе ўключаць, калі Краш памрэ другім разам. Веселая песня, все нормально. Все добре. Гэта не слёзы, гэта дождь. Ты курва, забівайся ўжо. Я ніякага спакою з гэтымі шчытаносцамі, халеры, дзяры! Ды памірай ужо ты. Будзем лічыць, што гэта псіхалагічная падрыхтоўка да DLC на Кіберпанк. Так. Нейкі пытальнічак. І тут біцца, усюды біцца. Я нават не ведаю. Усё выглядае бы гаўно, хаця б пойдзем па рыбцы, хаця б ежа будзе. Хотя бы вам ежа назбираю, потом разберемся. Што б гэта не значыла, гэтыя сэрцайкі мне не падабаецца, вядома. О, мы можам адразу да боса пайсці. О! Я зразумела. Які у вас цікавыя прапановы? Вось дрэнна, што мне трошкі нязручна зараз дадаваць. Я не стварыла плейліст, а вось усё ў калекцыі. Карацей, хто карыстаецца Spotify, зразумее. Вось. Але я дадала. Але пакуль мы плачам, мы не проста вось. Ось, мы можем адразу на босса ісці, не? Думала, раней можна было. Я неяк на стріме прымусіла малатка прачытаць прыпеў гэтай песні. І як? Капец, а на якім гэта было стріме? Я хачу гэта паглядзець. А можна спасылачку мне для сябра? А! Сони, бегонії, алоe, графін води, пилка, ролін, стелажі, полиці, скіт,
Вось треба ісці ў Мастадон, я зразумела. Увесь контент там. Бібліятэка, бібліятэка. Вось у секцыі Укрсучліту я б, напэўна, не рызыкнула. А! Б'юць, курва. Юный Ди Каприо, постер журнала Cool. Ну, прыйдзецца. Я думала шмат. Просто, шчыра, у мяне... Раней мне было лянотна. Да і праца была, і энергіі не хапала. Цяпер у мяне яшчэ горш праца, якая я пасля яе абсалютна знішчаная маральна. І я так радуюся, калі ў мяне атрымліваецца пастрыміць, таму што я адразу нейкая больш радасная і шчаслівая, калі стрымлю. Вось, але трэба паціху туды залятаць, не так актыўна, як у Твітары, напэўна, але паспрабаваць як мінімум. Всё ж такі. Вой, дзякуй вялікі за картку. Зараз, а дзе картка? Як узяць? А як узяць картку? Я ж бачу, картка. Так, я не зразумела. А як узяць картку? Дзякуй за вадзічку. І расцяжачка. Якраз пад песню. Добра, гэта супер крынжова. Добра, рабіць расцяжачку пад гэтую песню, пад гэты прыпеў, гэта, канечне, супер крынжова. Зараз я падумаю, ці хачу я распавядаць вам гэтую гісторыю. Пачакайце. Карацей, добра. Я, напэўна, распавяду ўжо, калі пра яе падумаю. Зараз. Так, Мінск Транс будзе наступнай. Карацей, у чым гісторыя? У тым, што... Карацей, у мяне рэальна быў секс у бібліятэцы, таму я трошкі крынжую, калі я чую гэтую песню, і выконваць нейкія хуткія рухі пад гэтую песню, асабліва на камеру, гэта трошкі такое лол. Так сказаць, флешбекі. Ой, давайте паглядзім на відосік ад Арыганы з малатком. Можам сабе дазволіць. Вой, вітаю, д'ябал! Найкраще місце. Пачакайце. Хачу паглядзець, і вы паглядзіце на малаточка, які чытае прыпеў, цікавая песня. І знікне. Найкраще місце для брутального сексу. Бібліотека. Що? Найкраще місце для брутального сексу. Бібліотека. Що? Схуднеў сапраўды. Найкраще місце для брутального сексу. Бібліотека. Що? Вось бачыце, усё са зрокам у малатка цудоўна. І чытаць ён умее, і клас. Пранк тысячагоддзя, мне падабаецца, дзякуй. Всё, ачмурэнна. Песню ўключыць. Зара будзе. Ой, дзякуй, Краш, дарэчы, што закінуў на тотэм. О, Мідас, а чаго ты тут робіш? Ён спіздзіў мае грошы! Ах ты хуй!
Паважаныя пасажыры, у мэтах гарантавання вашай бяспекі, знаходзячыся Ну, на пляцоўцы прыпынку чаму гэтая песня ў мяне не ў улюбёных, я не зразумела. не выпальвайце сухую расліннасць. Минтранс поздравляет вас, желает вам Ачмурэнная, дзякуй вялікі за прапанову. благополучия. Станцыя маладзёжная. Во, я бы под гэтую песню, канешне, на рэйве патанчыла Ачмурэна просто. У пекла, ну, пекла так у пекла. Мне здаецца, што ён мёртвы зараз. Можам адразу, не? І зараз адразу не можам, зразумела. Капец, якая ачмурэнная картка з гэтым тэнтаклем у нас. Вельмі крута. Зараз галоўнае не прасраць усё. Мне яна вельмі падабаецца. Даспадобы, класна. Грамадзяне, вас абслугоўвае рэспубліканская псіхіятрычная. Пакуль усе сябе паводзяць файна. Дарэчы, а ці ты жывы? Мне здаецца, ты не жывы. Пачакай. Ты, напэўна, ляжыш, адпачываеш зараз. Так, ты адпачываеш. Ты андэт. Дыспетчерская станцыя «Радужная фантазія». Ах. Жорстка нешта б'юць мяне. А ну. Дайце сэрцы. Калі ласачка хтосьці. Паважаныя пасажыры, своечасова аплачвайце сухую расліннасць. Можна набыць загадзя на дыспетчерскіх пунктах. Хочу оплатить сухую расліннасць на дыспетчерскім пункце. А. Окей. Курва. Чаго ты б'ешся? Всё. 79. Пабачэнне. О! Слёзка. Ежа. Зараз. Нешта. А дзе? Концевая. Хочу. Колейку хочу. Будзе наступнай. Ты не схуднеў? О чым ты кажаш? І ты ўвесь гэты час сядзеў ціхенька? Ці ты толькі што прыйшоў? Мы вось калегіяльна вырашылі, што схуднеў. Так, далей ідзем.
Не, я думаю, можна йти далей. Не? Зачинене? Мне треба вернуться у культ? Ты вы гоніце. А, гэта праз тое, што пастрыкся, напэўна, сапраўды. Халера, я так хацела далей з гэтымі карткамі ісці, яны такія крутыя. Прыкра вельмі. О, это мне. Все, пришли мои. Молиться, богемика, ласочка. Все молиться. Насрали нормально. Що там, як ваша справа? Живі. Хедхампер, ти працюєш на фермі Руді. О, як гэта пришпільно і мило. Ну, гэта сапраўды у нас амаль што мегаполіс. Живем на полную. Ага, все правильно поставила. А, хто прийшов? Гомзик прийшов. Провалив. Ні! Молоточек, божухна. Гомзик, у тебе был 5%, что ты помрешь падчас миссии. Як гэта можливо? Дякую за водичку, молоток. Ні, ні. Треба вельмі сумная песня, а песня не сумная, вось. Божухна, за что? Что, Хедхампер? Великая лидерка. Ага, ты хочешь поесть смачненько. Ну, что же я могу? Не, буде зараз тобі їжа, божухна. Буде їжа. Delicious Fish Feast. Де Delicious Fish Feast? Не хапає рибсу, треба йти по рибсу. Додаю песню.
Все, на месте. А, я ж хотела по рыбсиков поисти. Ты старый. На пенсию, дед. Мне так само на пенсию. Сумно. Гомзік знов пакінуў нас. Не хоча ён жыць шмат у кульце. Пакідае сваю мадыратарку. На каго і на што. Эх. Нельга так, нельга. Ну, чарговы раз, ну, гэта рэальнае шкло. У Гомзіка і Арыганы, вось, мадыратаркі, рэальна, можна фанфікі пісаць пра ну, шкляныя, што вось, яна яго верная мадыратарка пайшла за ім у секту, а ён шторазу памірае. Яна вось толькі-толькі вярнулася да жывых, і ён памёр. Яны нават не пабачыліся амаль, таму што я толькі яе вярнула і адправіла Гомзіка па чыпсікі. І ўсё. Сумна. Давай. А ніводнага рыбса патрэбнага мы не злавілі, лол. Добра. Дадаю. О, вось гэта няблага выглядае. Вось гэта хочацца праверыць, як працуе. Няхай таксама будзе. Я думаю, такі майстар фанфікаў, такі майстар фанфікаў, як Інвель, будзе зацікаўлены ў такім сюжэце. Эх, Інвель, дзе ты, калі так патрэбная? Інвель, хачу такі фанфік. Гэта не Геншин, на жаль. І яна казала, што не піша пра рэальных людзей, таму толькі калі не разглядаць іх як персанажаў, адцягнутых ад рэальнасці. Ну і не магу прыгатаваць, не магу. Ці ў чаціку ёю хто-небудзь зараз з гледачоў, хто хацеў бы далучыцца да секты проста вось так? Таму што у нас вось месца вакантнае з'явілася. Хто вярнуўся? Ей.
Дякую, вялікі чатик, за тое, што вяртаеце фаловераў. О! А можна выйсці? Не, нельга. Не з'елі, не з'елі, мы не ядзім, у нас так не прынята, што ты гэтае. Ай, яшчэ адзін мерцяк. Небожчык. Всё, ляжыць. Ежы хтосьці прыгатуе. О, Саша ўжо старпёр. О, Хэтхампер, ты гатуеш паесці знову. О, які адказны. О. Такі ўжо малайчынка, не магу. Малаток, вот, дарэчы, хочаш на сябе паглядзець? Давай благословленне табе дам за тое, што ты вось тут у чаціку. Такі класны. Усім благословленне, хто ў чаціку. Ой, не спаць. Не спаць, а благословленне. Можна і потым паспаць. Што не прынята ў верхах, не азначае, што не прынята ў нізах. Нас ва ўсіх ці не прынята. Ты можаш есці толькі за закрытымі дзвярымі і нікому не кажы. Рабі там у сваёй хаце, што хочаш. Пра гэта казаць не абавязкова. Але калі заўважым, то будзе пакаранне. Дзе там твоя магіла? Ты, напэўна, у гэтым. Няма магілы ў цябе, ты ў склепе ляжыш. Гэтым вось у труну. Няма, бач, у цябе труны нават належна. Ты тусуешся ў інтэрнаце для нябожчыкаў. У вас там свая атмасфера. Не прыняла зямля. Ну. Так, хутчэй за ўсё такі было. О, я забылася. Добра, што ўзяла. Некае ўсё гаўно. І ну вось гэта прышпільна гучыць. Дизлайк, адпіска. Што? Чаму рытуалаў няма? Окей. Все, пропомпаваліся трошечки. Едем далей. Что мне было? Ось гэта мне падабаецца. Хаця, давайте паспрабуем вось гэту новую вопратку. Чыста ўжо калі яе набыла, паглядзім, як гэта будзе працаваць. Хутчэй за ўсё мне будзе значна больш складана гуляць, але паглядзім. О, яшчэ слязінка. Тута. Ой, па-зерскі бачу.
Все, проклен на месте. И... Е. Так, хто захворел? Хто хвореє? Все, не хвореешь. Сёння не хвореешь. Бля, классная песня. Дякую вялікі за тое, што яе закінуў. Мне вельмі падабаецца. О, вось чаму ўсе хварэюць. Хтосьці абасраўся каля кухні. Ну вось як так можна было? Асуджаем. Так, трэба кагосьці па чыпсікі зноўку адправіць. Няма гомзіка, але хтосьці павінны заняць ягонае месца. Всё, я зразумела, хто пойдзе. Толькі не памірай, калі ласка. Удачы, котачка. Ай. Хай катсін пойдзе цяпер. Всё. Вяртаемся. Пакуль, котка. О, яна мне памахала лапкай, я нават не бачыла, што яны так робяць. О. Милота просто невероятная. Ага. Ну паглядзім, чаго ў мяне за раё. Ну, няхай тое будзе. Я ж цяпер... Зразумела. Добра, зараз дадам. Вы больш наконт песень, вы больш акуратна з песнямі не беларускімі, каб мне потым капірайт страйкаў ніякіх не прыляцела. То і потым такое будзе. Я шчыра не ведаю, якія можна ўключаць, якія не. Курва.
Окей. Не, ну, пришпільна, але складана. Я можу зараз користатися тільки спеціальними прийомами. Не... І не можу користатися звичайною атакою. А! Ага. Маленькая ягня, я чую цябе. Цёмны лес яшчэ не забыўся пра мяне. Я яшчэ магу знайсці цябе ў маіх лясах, у маім лесе. Ты на здароўечка, як скажаш. А, курва, добра. Не на здароўечка, не на здароўечка. На адсутнасць здароўечка. Капец, а гэта атрымліваецца, калі ў мяне скончыцца ўсё, мяне ж заб'юць. Ну, у мяне зараз не такі чыл, канешне, не дуже пасуе песня. Гульня стала больш напружаная. Кшталту яно прышпільна. Курва, а вы скончыцеся калі-небудзь? Збіраецеся, не? Божухна. А, куды? А, ўсё, гэты вось ягоны... Всё? А, божухна. Дзякуй, што здох. Не, калі ласка, вось гэта не прасіце, я не ўключу. І лапкі не верну. Окей, окей. Все, диджей Богема, ну. О, картки. Ад Шмурена яшчэ картки. Гэта я люблю. У нас ужо 6 карток. О, хочу яшчэ картку. Яшчэ картки? Класс. Круто. Дякую за водичку, молоточок. Быть металюгой у нас не складано. Хаперне для репа заправдне є далі. Зімновато для ростамана. Дєбля нарешті нормальне літо. Раба волгами страви. Палить чорною гарбату. Все, що продавалося. А виносив нахер з хати. Потім мне коля вокзала. Нагадали тебе циганки, що продаю мозги. И пойду в банки. Пойду в банки. Фуф. Что у нас тут? Штосьці з рыбсамі не. Ё, мяса. Мяса гэта нам трэба. Дрэва. Котка. Нормально, нормально. Мне падабаецца. Ідзем па гэтым шляхе.
О, класно. Попрошуся у Давайте екзекутора. поспробуем взять новую форму. Ёжик, вожик. Бачайся, гэта вожик. Найс. Растяжечка треба в ходе. Чекайте. Я хочу гэтую песню, каб яна яшчэ другі раз паграла. Во, зараз. От такую музыку трэба, каб была святла музыка. Заслуговывае. Капец, не можем собрать. А не, нормально, нормально. Чипсики, сама чипсики собрала. Бачили, бачили? Маляваныч помер! Маляваныч помер! Капец, гэта не тое словосполучэнне, якое я хочу калісьці ў жыцці сказаць, але я яго сказала. Добра, што гэта не сапраўдна. О, воу. Дзякуй вялікі хедхампер за тое, што ты такі уважлівы і хуткі. Ты малайчынка. Дзякуй табе вялікі. Абараніў ад спаму. А! Курва. Я не могу их бить. Жесть, гэта складана. Яшчэ карткі, а не, я не могу. Класс, у меня столько карток зараз. Вау. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу. Лепшая песня. Такие слова. Я, напевно, даремно взяла. Так. Добре. А, не туди, не туди, не туди. Ура! Не туди, не туди, не туди. А, не туди, не туди, не туди. Ты сможешь меня не
знать на толпе безликих людей, ночі О. суцільних подій. Не треба мене рятувати, зможеш мене А, ми разом тебе а, а, узнали. а. Помнишь, ласкаво летали Фуф. пташки, Гэта аказалася складаненько, але весело. что я Можна яшчэ паспрабаваць. прыгожая з іх. Ніколі, ніколі я не буду цябе шукаць. Ты заўсёды ў маім сэрцы, гэта вынік нашых спраў. А я для цябе ўсё даўно дала дарэмна. Сэрце дала дарэмна, і душу дала дарэмна. Ніколі, ніколі я не буду цябе шукаць. Ты заўсёды ў маім сэрцы, гэта вынік нашых спраў. А я для цябе ўсё даўно дала дарэмна. Сэрце дала дарэмна, дала дарэмна. Ніколі, ніколі я не буду цябе шукаць. Чому? Я хочу далей. Мне подобаются мои картки, ну. Імкнешся заўсёды туды, Словы сапраўднага алда. падаюць зоркі ў далонь. Няўжо ты не бачыў агонь? Шырчэйшы і шчыршы Во, я вернулась до вас, мои сектанты цудоўныя. Ой, смог. было цяпло. Не стрымай. Бачыў ты ў маіх вачах. О, У кожнага будзе свой шлях, і напэўна мой да цябе ніколі ўжо не прывядзе. Ніколі ой, вернули яшчэ фаловера. Дзякую вам вялікі за тое, што вернули Джека Блэка. А, вынік нашых спраў, а я для цябе ўсё даўно всё. Я не хочу указаць гэта словосполучэнне. Прамаляваны чы, таму я не буду. Почитай, почитай, это мой апошні верш для цябе, ведаю, табе не ўпершыню разгубляць сваё сэрца на рэшткі, а маё цалкам тваё навечна. Все, усім благословлення, усіх благословім. Коли мені було стільки грошей минулим разом. Зараз ніяк побідніло нібито. Треба яшчэ рыбсаў пашукаць. У казино не, у казино я ўжо зразумела, што казино гэта ўсё падман на грошы. І нічога мяне там не чакае, акрамя расчаравання ў сябе і голай сракі. Таму пакуль што без гэтага. Дзе там гэтыя рыбсы? Мне трэба прыгатаваць ежы. Хедхампер прасіў ці хто там.
дайте рыбсов нормальных. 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 25-очка, мы проход перекрыем. А почему тут тогда столько людей? Ну, нормально. Рипсы. 25, 26, 27. Где? Не увлекайтесь. Ну, няўжо не атрымаецца зрабіць? Зараз додам. На месце. Зноў крабс, ну куды? Чем обычно место дислокации. Людям Давай, рыбс. Мне трэба прыгатаваць ежу для хэтхампера. Ну, я заўважыў, што Саша памёр. Жесть. Я радаю, што ён гэтага не бачыць. Ясна, просто змарнавалі час і рыбсаў не налавілі патрэбных. Ціба спраўдзіць, ці трэба... Ці мы можам у гэтага рыбака ўсё ж такі купляць зараз, ці не? А, мы можам. Клас. Уф. Было б дзіўна, калі б не. Чамусьці не атрымлівалася раньше, здаецца. Трэба зрабіць ежы. Ось.
Вернулася. Живая, живая, живая. Да блядь! Я не была дастаткова моцная. Я просто не змагла гэта зрабіць. Мне так прыкра, лідарка. Блядь, не. Не. Пачакайце, трэба ўключыць сумную песню. Всё. Such a lonely day, and it's mine. The most loneliest day of my life. Should be banned. It's a day that I can't stand. Не продали пивко. Ага. Забили, забили. Где там Гомзик ляжыць? Я не памятаю, напэўна, ён тут ляжыць. Так, вы побач ляжыце. Дон да бідон, ці хочаш далучыцца да секты? Мне здаецца, цябе яшчэ не было у нас. Сурочылі, я згодна, хто? Хто сурочыў? Вось у чым пытанне. Лідарка, дашлі мяне на смерць. Ну, калі ты так хочаш, я не магу... Не магу сказаць не. Хадзі па чыпсікі ты. Всё. Божух, я спадзяюся, што хаця б кацін будзе ў парадку. Так. Паглядзім, вось ідзе ён, малаточак, ідзе. Ідзе малаточак. Пакуль малаточак. Так. Не тое ўключылася, дарэчы. Вачаюся, павінна быць наступным разам правільная песня. Вось мне цікава, на гэтую песню ж павінны ўжо быць гачы-мікс. Так. Такі малады пацук, ну. Церемонія. Давайте вернем кагосьці, я не магу. Як сумна. Давайте вяртаць кагосьці да жывых.
А чаму вось гэта заблакаванае нешта? Не пазначалася нічога заблакаванага раней. Добра. Усё на вас пакідаю. Так, а чаго? О. Вырашаеце. Я не магу прыняць гэтае рашэнне сама. Таму вырашайце, бо у вас з'явіўся оверлей ці не. Мабыць, зараз нешта могло запаганіцца. Просто хапае ўсяго. Павінна хапаць. А, вось. Ей. Все, ну паглядзім. 2 чалавекі толькі свае меркаванне выразіла. А, 3. Гомзік! Вяртаецца Гомзік! 3 чалавекі. Я ўбачыла, хтосьці яшчэ націснуў. Под такую песню! Вярнуўся з нагі эпічна. Ачмурэць, як гэта выглядала. Клас, гэта круто. Дзякуй за вадзічку, балаточак. На планшеце ты праз аплікацыю ж глядзіш, праграму. Калі праз праграму глядзець, то нічога працаваць не будзе. Трэба абавязкова праз браузер. Панда-ка-панда! Е! Всё, нас зноўку шмат. Цудоўна, дзякую вам вялікі за гэта. О! Так, чаго ты хочаш? Нікчэмная ягня. Гэта што, твоя праца... Ты што? Свечак не хапае? Ну, давай. Гэта д'ябал, рэальна. Гэта тупа д'ябал. Ён такой кажа... Не хапае свечак з чэрапам. Вось... Гаўно нейкае ў цябе, не культ, не хапае свечак з чэрапам. Ну, окей. Калі ты так настойваеш, будзе вось 2 свечкі з чэрапам. Ну, Гомзік устаў, каб я бошаць. Ну, і што ты цяпер скажаш, гаўно? Д'ябал нумар 2. А боже, Зара. Да рэчы, у гэтага хлапца, напэўна, гэта хлапец, новая песня з'явілася пра пачкаматы. Вось, я яшчэ яе не глядзела, не слухала. Вось, цікава будзе паслухаць увечары. Мабыць, можам разам паглядзець, калі вы хочаце. Зараз. Бачаюся, трэба вось чаргу выставіць. Всё, на месцы. Всё, на месцы. Ужо і топа памёр.
Така сумна Siedzę sobie na навіть. drzewie i nikt o tym nie wie. Zrywam sobie liście, a wy sobie poszliście. A skoro już poszliście, to mogę śpiewać sobie, o czym tylko chcę, nawet i o tobie. Ale mi się nie chce śpiewać o tobie, ani nawet Нормально. konkretnej Okej. osobie. Będę śpiewał o księdzu Sandomierza, będę śpiewał o tym, co wychodzi z pęcherza. Siku, siku, mocz, siku, mocz, siku, siku, А, ён задоволений, конечно, ти задоволений черепами. Sikam O. sobie z drzewa, kiedy jadę w góry, sikam se na chmury. Kiedy wstaję z rana, sikam na kolana. Tu Radio Kielce, sikam ci w No. ręce. Gdy nie ma pieluchy, sikają maluchy. Мені так само захотілося. Na rękach. Zjadłem dziś hot doga, obsikana noga. Ten utwór jest kozacki, sikam jak wąż strażacki. Siku, siku, mocz, siku, mocz, siku, siku, mocz, siku, mocz, siku, Jest siku, realnie mocz. хочеться поссать Kocham te тепер. piosenki, sikam ci do ręki. To jest teraz moje Ну, sikanie. милота на фоне Chodź, черепушек będziesz згодная. Mokre kalesony, nagle uderza zapalenie pęcherza. Muszę do lekarza. Jeśli się ożenię, będę sikał do ołtarza. Jestem u doktora. Doktor mnie bada, a ja sikam do sąsiada. Mokre skarpety, sikam w tezety. Fajne klozety, ale sikam do gazety. Lubię kobiety, więc sikam do Elżbiety. Nagrywam kasety, jak sikam w krokiety. Дзякуй за вадзічку па-азерскі. Гэта таксама будзе песня пра мяне зараз. Всё. Пабудаваліся трошкі. Трэба ісці зноў біцца. Асабліва па такую песню. Клас. О, хтосьці зможа быць сабакам. Капец. Ну, глядзіце, які цюцік. О. Ну, хтосьці цяпер зможа быць сабакам. Ну, просто паглядзіце яго. О. Хау. Ну. Ну, гау. А, не рано. Так, Жордані, не гэта, не крычы на мяне. Холера тебе, дзяры, не крычы на мяне, Жордані. Крычыць. Мяне слязіна яшчэ. Не хочаш? Добра, я зразумела. Все, давайте уключим Дивію. Гонор собака. Ці ти про яго зараз? Где там ягоная песня? Ай, поехали. Ватага.
Але гэты гурт таксама вельмі файны. Вось, дарэчы, і да мяне толькі зараз дайшло. Мы зараз у Дарквудзе і ў цёмным лесе, і тут босс гэта Лешы, вакаліст гэтага гурту, ягоны лідар, у яго мянушка Лешы ў ралявым кам'юніці. Гэта пра яго, трэба песні гэтага гурту гонар Лешага уключыць будзе на босе. Дарвірогу. Так. Ну, ну, шчыра кажучы, не багата. А што? Оу. Оу. Шпільна? Не зразумела, але окей. Дзякуй вялікі Пайзерскі за то, што закінуў на тотэм. Так, так. Дароўкі, дарэчы. Трэба праверыць. Здаецца, ты жывы яшчэ, а мабыць, не. Мабыць, ты яшчэ мінулым разам памёр. Цяжка, вас так шмат стала, я не магу усіх цяпер помніць, на жаль. А хочацца, вы мои культысты, кожны бы1, усе мне важныя, кожны. Без вас бы нічога не было. О! Окей. Шпільна. Так, так. Спадарыня Рыгана памерла на шляху да чыпсікаў. Будзем вечна яе помніць гераізм. А, гэта ўсё? Не. О! Картка! Картка гэта файна, картка гэта крута. Мне падабаецца. Дарэчы, а костку мне да халеры яшчэ можна трошки расслабіцца на гэты конт, я зразумела. О, клас, хачу. Картка. Хачу вось гэта. І яшчэ картку хачу. О. Вось гэта мне больш трэба. Кашулька. Так. Гэтая кашулька робіць такую справу. Я не магу біць звычайнай атакай, я магу біць толькі спецыяльнай атакай. Вось. Але ўсе карткі, якія я атрымліваю, усе яны звязаныя менавіта са спецыяльнымі атакамі. То бок такая трошки складаны бонус. О, яшчэ нейкі чатырохкутнік. Окей, мне цікава, што гэта такое. Давайте па ежу пойдзем, па чыпсікі. Ушануем памяць спадарыня Рыгана. Гэта ўсё? Хуета нейкая. Ну. Так, існуе павяданне, што рыштунак КС сапраўднае. Я ўжо забылася, як шмат разоў можна тут карткі атрымліваць старого. Ха.
Клас, клас. Вось гэта мне падабаецца. Можна дамаг скидываць на ворага. Мне ачмурэць, як падабаецца. Слухайце, я забылася, як крута мець шмат картак. Такое задавальненне. Що то там гэта я? Крутыя карткі таксама гэтым разам. Мне вельмі падабаецца. Шчыра кажучы, пакуль што шансуе на бонусы. Вельмі класна. Я спадзяюся, што мы хаця б першага боса сёння развалім другім разам. О, яшчэ картка. Божахная, класна. А, гэта лапка. А, крута, крута. Мабыць, яшчэ трошкі іншага. Мне не падабаецца, шчыра кажучы. Зараз трэба праверыць, што гэта. Ну не, мне не падабаецца. Мне больш падабаецца, калі яно падобнае, як бы гэта парадаксальна не гучала, калі яно падобнае на тое, што мне звыклае на звычайную. О, амаль што прапусціла. Слухай, а няма, напэўна, Рэспубліка Паліна. Слухай, не бачу гэтыя песні ў яе. У Spotify. А, не, бачу, ўсё, падманула. Ё яна. Вітаначкі, Саша, у мяне адразу дрэнная навіна, ты памёр у кульце. Вось, мы не збераглі цябе, але добра, што не ў жыцці. Вось, дзякуй табе, Лікі. Зараз у мяне, звычайна, на стрымах файны настрой, таму што мы вось зараз гуляем. Файна бавім час. Я шчаслівы чалавек. Вось. Нават дзень быў не такі паганы, як мінулыя разы. Таму, можна сказаць, поспех. Як у цябе справы? А всё, скончылася, не. Ага. Не, гэта пірата, мне не падабаецца. Круто. О, шторм. У нас, дарэчы, таксама надвор'е некае паганае апошнія дні. Спадзяюся, усё нармальна, нічога не уляціць. О, якую песню ты! О, гэта ты з казыроў зайшоў. Божухна. Паляцелі. Зараз. Вось, дарэчы, адна з... Ага. Дзе там мая вілча замеч?
Сниться Вона. мне живая и знов Ось яна. падал на мои мокрые веки. Ось, до речі, одна з ідей, я думала, во што гуляць, калі Cult of the Lamp надакучыць, і мы ўсё ж таки яго пройдзем. Глядзім, ці, мабыць, гэта нармальна. Ну, добра, паглядзім. Я ўсё ж таки думаю, мо паспрабаваць будзе Ведзьмара. Ой, зараз і тваю песню ўключым. Зараз. Всё. Шо ты, курва? Не, дрэнная я ўзяла. Абожухна. Беларусянгай! Дзякуй вялікі за падарункавы саб. Мур. Дзякуй вялікі. Цяпер у нас Мікінтоша у котка сям'і вітаю цябе. У котка сям'і, спадзяюся, табе будзе тут вельмі утульна. Заляцеў, дык заляцеў, і не кажы, ачмурэць можна. Курва, адчапіся ад мяне. Я забываюся, што можна спаміць. Нормально, жыць будзем. Няхай гэта будзе. Круто. Слухайце, мне падабаецца насамрэч гэтая вопратка. Яна нейкая. Нават трошкі, ну не імбовая, але мне падабаецца, што самая гульня трошкі змянілася. Геймплей, гэта круто. Всё, усіх невернікаў расхерачылі. До речі, ці жывы ты там у нас? О, вернуўся, хто вернуўся? Гацін. Хто нас прокляў? Хто нас прокляў? Ні! Капзда! У жабцы, здаецца, скончылася акцыя, і ўсе вярнуліся без чыпсікаў і з піздюлямі. Капец, каго? Я баюся кагосьці зараз адпраўляць. Усе паміраюць на чыпсіках. Я ўжо не ведаю, слухайце. Мне страшно. Ты... Реально, молоточек же по чипсики пошел. Не. Добра, чат. Я не могу обирать. Это занадто. Капец. Другий раз за стрим. Другий раз. Теперь же... мы ж только тебе вернули. Капец. Только крашек или ласка не посылайте. Я помру. Хедхампер, так само ж нельга. Дякую. Так, это вельмі круто, зручно, што яны вам паказваюцца, можете сабе дадаваць.
The One Who Waits — гэта галоўны босс. Класная песня. Дзякуй вялікі, Саша. Трэба яе сабе дадаць ва улюбёныя. Хех. То паляжыць побач з маляваначам. Ну, здаецца так, паглядзім. Вось хто ідзе. Ну, хадзі па чыпсікі. А, ён жа бессмяротны, дарэчы. Сапраўды, сапраўды, гэта вы добра прыдумалі. Дзякуй за вадзічку, малаточак. Ты гэтым разам неяк... Тебе лапки скончыліся, ці што ты уже звычайна вадзічку кідаеш па 3 штукі адразу? Неяк не звыкла нават. Ці ты вырашыў расцягнуць? Всё. Хто памёр? Ой, яшчэ вадзічка, яшчэ вадзічка. О, паехалі. Я зразумела, жарты з вамі гэта такое. Лідарка, скептыкі і еретыкі прыйшлі ў наш культ, і яны атручаюць наш стыль жыцця. Але яны хочуць далучыцца, ці мы прымем іх. Ды, канешне, канешне. Вось параша пустая, трэба, каб хтосьці там тусіў. Яшчэ вадзічку. Ой, дзякую, закідалі мяне вадзічкай. Дзе ты? Мне здаецца, ты памёр. Вось я спадзяюся, што не будуць баніць. Пакуль не банілі. Спадзяюся, што не будуць. Я таму асцярожна песню ўключаю, але паглядзім. Хутчэй за ўсё, гэта потым на запісе проста будзе адсутнічаць гук і не пашанцую усім тым, хто глядзіць не онлайн, а запісы трансляцыі, карацей. Трэба глядзець. Ну, зноў, не шанцуе. Сёння нейкі абсалютна пракляты стрым, хтосьці сурочыў. Можем кагосьці падняць, але мне здаецца, у нас з гэтым пакуль што ўсё нармальна. Я давайце лясну пір ужо. Каб вы шчаслівенькія былі, хто жывы застаўся. Ах. Всё, і цырымонія. Так, петля прыхільнасці, так. Напэўна, восенню, спадзяюся, у іх будзе яшчэ канцэрт. Хачу патусіць на іхнім канцэрце зноў. Яны крутыя. Не тебе, не сумуй, все нормально. У нас не принято у культе есть померлых. Все нормально. Так. Все. И эту песню так само додаю у чаргу. Все.
О, які всі задоволені, щасливенькі я. О. Все. Все на месцы. Все пригоже. Вось, дарэчы, РСП. Зараз толькі гэта не адпісвайцеся. Где тут разбитое сердце пацана? Нешта не бачу гэтай песні. А, вось знайшла. Складана. Чамусьці Spotify стаў не так ідэальна шукаць, як раней. Вось. У мяне была магчымасць пасля і высацівы у суботу таксама і на РСП патусіць. І я, шчыра кажучы, раней збіралася і пайшла, але я была ўжо настолькі стомленая, што не пайшла. Ці гэта старасць, ці не. Напэўна, гэта ўжо пра старасць. Добра, трэба ісці далей. Чаго мы тут спыняцца будзем? Так. Джордані. Ой, классная песня. Ачмурена. Я не убачила, что нам досталось, але... О, у нас новые скрижалины будут. Вось як круто! Новые доктрины. Вау! Круто! Дякую вялікі, Жардані Янович. Слухайте, так реально мае сэнс гульню далей гуляць? Вау, гэта круто! Я ведаю, што гэта не такі даўні апдейт. Кшталту вау! Не, сур'ёзна, гэта вельмі круто. Што гэта не проста мы па другім коле гульню праходзім, а ў гэтым ёсць сэнс. І вау. О. Нейкая цёмныя пацеркі. Слухайце, гэта можна камусьці даць, і невядома, што будзе далей. Капец, слухайце, як цікава. Будзем гуляць далей, я зразумела. Як усё цікава, столькі кантэнту, вау. Я ў захапленні, шчыра кажучы. Класная гульня, вау. І наколькі я ведаю, гэта быў бясплатны апдейт, вау. Просто вау, я прыемна вельмі ўражаная. Ага. Так. Ну, окей. Няблага, нормально. З гэтым усім можна жыць. Ага. Не, гэта лепш. Гэта лепш. І гэта лепш, напэўна.
класнае пракляцце. Заклён мне вельмі падабаецца, вельмі хуткі, добра ўсё знішчае, вельмі зразумелая механіка. Круто. А, боже, не-не-не-не-не. Не чапай, не чапай, не чапай, не чапай, не чапай, не чапай. Не чапай, не чапай, не чапай. Ауч. Памірай. Дзякуй. Дзякуй, што памёр. Вельмі прыемна. Ну, ёсць такое. Ну, матэматыка ніколі не была маём моцным бокам. Маёй здольнасцю вялікай. Класна. Вось гэта класна. Мне падабаецца. Добра, добра. Ага. Добра, цяпер нам роліцца просто так нельга. Халер сабе. Зручная штука, я не асабліва яе верыла, але вау, класна. Давайте. Як круто. Яшчэ картка. Ой, круто. Сэрцыкі дадатковыя мне падабаюцца. Гэта я ніколі не супраць. Так, каменчык нам не асабліва патрэбны. Вось пабіцца я не дужа хачу, але тут няма... Хаця ё шлях. Не, няма шляху без таго, каб пабіцца. Але мы можам трапіць да котачкі ў краму. Гэта мне падабаецца, таму ідзем сюды. Слухайце, хацела заспідраніць, ужо бачу амаль 10-е. То бок... Не дуже каб... А, боже, вона не туди пайшла. Ужо? Я на босі ці што? Я не зразумела. А у чым прышпіл? Курва. Я просто атрымала моцнага боса. Окей? Як скажаш, гульня лол. Я не думала нават, што там шлях можна прайсці. Круто. Я абяру вось гэта. О. Выглядае прышпільненька, вельмі утульненька. Будзе файна. Падаруначак. Всё. Дзякуй, котка. Я пайшла. Вось, зараз трэба ўключыць будзе Адарвіро. Дзе яна там? Вибачаюся я, РСП трошечки ніжэй будзе. Хачу, каб... О, сэрцайка, дзякуй, сэрцайка, за тое, што ты тут. Б'ем лешага. Я ўпэўненая, што Леша ніколі не паглядзіць гэты стрым. Хаця яго можна адзначыць у твітара. Што мы яго забілі. О! Ягнятка. Што за нож, каб вандраваць, але паветра адчуваецца іншым. Боб і я, мы просто адпачывалі
Ага, ён да дзеда ідзе. Ён ідзе, гэта яшчэ адзін пенсіянер будзе ў казіначы, я зразумела. Не, слухай. Ну і валі. Да дзеда у свою хату для пенсіянераў. Пясочніцу гэтую. Не, мне падабаецца тое, што ў мяне ёсць, шчыра кажучы. Я просто... Ось. Класная песня была. Дзякуй вялікі за яе. Вельмі крутая. Ага, мы там нешта пропустили. Была смочым. У нас є магчымасць, час. Ну, ага, вось, картка гэта цудоўна, так. Ось гэта мне падабаецца больш. Больш сэрца як дадатковых. Чыпсік. Всё. Валим лешага. Всё, я зразумела. Ты нейкі пабіты. Скончыць гэта. Ага. Леший. Табе кабзда, леший. Я занадта моцная, перапампаваная. Табе кабзда. А, не кабзда, у меня скончылася мана. Ля. Вось гэта нечакана было. Вось я пра гэта не падумала нават, што ў мяне можа скончыцца мана так хутка. А што рабіць? Вось гэта была памылка, канешне, памылковая памылка. Жыцця. Акура. Чаго гэта чмурэў так рабіць? Так, несправядліва, нельга, не дазваляю. Всё! Я не атрымала нават урона! Я такая жорсткая! О! Якая я жорсткая! Курва. Ты памрыў ты ўжо. Ну, не, нормально, бач, ты перажылі нормально, агулам забіраем сабе лешага. О, класс. Все, минус один босс. Мы класныя. Я разумею, што гэта самы лёгкі босс, які у нас мог быць. Таму гэта не так уражвае. Але ўсё адно круто было. Ага. Так, я ўсё адно не паспеў гэта перакласці, таму гульня проста давай далей.
Не, рано. Все. Бачите? Я забила яшчэ один раз босса. Ці вы ганарыцеся мной? Ганарыцеся мной? О, дзякуй вялікі за кліп з перамогай. Цяпер усе будуць ведаць, што я супер-мега топовая геймерка. О. Круто атрымалася, вельмі класна мы праляцелі гэты вось Дарквуд, гэты цёмны лес. Там, ой! Так, молоток! Господарство, молоток будет жить. Молоток, кажу, что лидерка, я вернусь у бяспецы з маёй миссии, и я принес чипсики. Вось пацук, ну! Вось чипсики принес. Ну, малайчинка, ходи спунькать. Ходи спунькать. Так, ты... Я зрабіў гэта, лідарка. Я прынёс табе. Всё, цудоўна. Што ты зноў ад мяне хочаш? Ідзі спаць. Вось. Пацук і яшчэ адзін пацук. Вось яны абое рабое. Что там по церемонии? Ну, круто. Амаль. Что у нас по доктринах гэтых? О, новые яшчэ! Слухайте! Павага, гэта гульня рэальна вартая таго, каб яе перапрайсці, таму што вось новыя часткі культу можна развіваць, і гэта круто. Гэта мне падабаецца. Класна. Рэальна вельмі класна. Ёсць сэнс зараз зноў папавацца ў гэтым напрамку. Вау. Давайце штосьці пра ежу. У нас... Ага, голод. Слухайте, нейкае гаўно, одно яшчэ другое. То бок у нас галадоўка на 3 дні і канібалізм. Не, хаця лепш ужо галадоўка, чым канібалізм. Але... Давайте паспрабуем пагаладаць, или гэта у нас будзе разгрузка пасля пірушак, якія я закатывала. О, не, я перадумала, не, усе такие несчастливые, не. Ой, не. Давайте тады адпачывайце ўвесь гэты час, я не магу так з вами. Так нельга. У мяне сэрца ё. Не есці, но хотя б чыліць. Божухна, што я нарабіла? Нас усё про ежу, про смачненько поесть, теперь вось такой холерой придется займаться, ну. Гэта супярэчыць ідэям культаў.
Добренько, я думаю, ми яшчэ паспрабуем прайсціся як мага хутчэй па іншым лакацыям, па наступнай лакацыі. Вось, толькі перад гэтым я трошачкі возьму перапыначак. Яначка! Всё, мінус Яначка. Зараз пахаваем Яначку. Дзе ты там, Яначка? Хто займаецца пахаваннем? Малаток не спіць. Чаму ты не спіш, Малаток? Малаток спі. Дзе Яначка? Вось яна. Хтосьці пахавайце Яначку. Ну, я вырашыла, што хаця б не канібалізм. Я не буду карыстацца гэтым рытуалам больш. Гэта быў адзіны раз і больш ніколі. Кагосьці яшчэ благословіць трэба. Dziś hot doga, obsikana noga, ten utwór jest kozacki, sikam jak wąż strażacki. Siku, siku, mocz, siku, mocz, siku, siku, mocz.
Siku moc, siku moc. Kocham te piosenki, sikam ci do ręki. To jest teraz w modzie, sikanie w samochodzie. Pęcherz opróżniony, mokre kalesony. Nagle uderza zapalenie pęcherza. Muszę do lekarza, muszę do lekarza. Jeśli się ożenię, będę sikał do ołtarza. Jestem u doktora, niech pan sobie siada. Doktor mnie bada, a ja sikam do sąsiada. Mokre skarpety, sikam w CZ-y. Fajne klozety, ale sikam do gazety. Lubię kobiety, więc sikam do Elżbiety. Nagrywam kasety, jak sikam w krokiety. Тихо и медленно на фоне лямпа. Сонно так стогне, а я ляжу на канапе. Что у голове там шмат рисаков кожний. Нешта гамонить, але все про тривоги. Кожнага свае тривоги. Хай, я про кохання, хай, а я про працуа. Я про вучобу, што далей тут не зразумела там просто страшно. Я на канаве перетворяюся ў попел. Гучно, але толькі мне навушнікі в уші. Выйдь тихо у гэтым пакоі. Прусакі маўчаць, танчу адной ногой вачыма. Крыху душой не ведаю я пра трывогі. Няма ніякай трывогі. Вось мой супакой, вось маленькі вырая. У ім застацца і не згубіць мой плейліст. Быццам круг выратавальны з ім. Я не баюся, апошнім часам я попел. Все, знову всіх вітаю. Вернулася. Ей. Нават яшчэ вадзічка засталася. Уф, можна гуляць далей трошки. Мяне ўжо Зара. Не пытай, усім сумна плача. Спяшалася А так я просто вернуться. тихонько Всё. рассыпаюсь попелом. Я спадзяюся, вы гатовыя. Так, напевно, так, я вернула на место. Пакуль серце б'ється, живе хай надія.
Во, я спадзяюся таксама. Дзякуй табе вялікі за тое, што ты быў тут, за тое, што ты дапамагаў і спакойнай ночкі табе. Всё, паводзьце сябе файненька. Спадар мадэратар сышоў. Няхай адпачывае. Добраноч, добраноч, дороженькі. Так, все. Ну, я думаю, можна ісці. Есці не трэба, тому што зараз галадоўка ва ўсіх. Усё як след зроблена. Ну, не дуже як след. Я не дуже каб шчаслівая, што вы галадаеце, галоднай сядзіце, але так сталася. О, ну што ты скажаш? Скажы мне, боская істота, ці ты хочаш яшчэ? Канешне, ты хочаш. Окей. Як ты ўжо паспела заўважыць стан гэтых бостваў, яны знаходзяцца між слаямі гэтых сусветаў. Окей. О! Джарданія навіть чакае. Карацей, я зразумела, можна карацей біцца чыста дзеля фану. Рэжым біцца па прыколе. Ну, я не хочу пакуль біцца па прыколе, у мяне ёсць мэты. Куды нам цяпер ісці? Хто там быў наступны? Вось гэта, напэўна, было наступнае. Пачакайце, мне трэба кагосьці ахвяраваць? Я не згодная, Леша, гэта не ратаванне іхніх згубленых душ, гэта гаўно нейкае. Я нікога не хочу з іх забіваць дзеля... Добра, усё будзеце зноў вы вырашаць. Я не хочу, каб гэта было на маёй адказнасці. Можна цябе? Ну добра, калі ты згодны. Калі... Добра. Добра, бульбаед. Не! Капец, гэта было жорстка. Блин, такое говно. I guess before it, little baby, 500 times a day.
Ой, я забылася, што гэта не бясконцая штука. Мне падабаецца гэта песня, яна пра тое, што коцікі вельмі мілыя, і праз гэта у людзей узнікае рэакцыя, якая называецца cute aggression, то бок калі штосьці настолькі мілае, што хочацца гэта зжэрці. Ну, амаль. Вось гэтая самая рэакцыя. Ну, не зжэрці, не абавязкова, канешне. Просто схапіць і знішчыць. Бачаюся. Нешта трэба вадзічкі папіць. Пераможеш, толькі стомішся і кожнай кроплею сваёй знікнеш у зямлі. Ты мяне не пакахаеш, засцярожана ад фальшы у вачах тваіх. Несапраўдны смех, жыві. Я таксама не падтрымліваю жорка-точкаў. Гэта проста пачуцце такое не абавязкова, іх трэба забіваць. Ага. Тыпу. Ага, калі я пакутаю, то ты таксама павінна. Удачы. Мабыць, не, канешне, мяне зараз заб'юць, але зараз я адчуваю сябе больш-менш упэўнена. А, курва. Всё, кабзда. Яшчэ. Колькі табе разоў трэба наваляць, каб ты зразумела, што я тут галоўная. Шмат, я зразумела. Гэта мне, жыві. Ідэальная песня. Брылеўскі, не! Лепшыя паміраюць. Все паміраюць. Што, ўсё. Ось. Ну, гэта такое сабе, мне не падабаецца, але... А ніякіх варыянтаў зараз няма. О, так. Ага. Ежа, піца, пытальнік. Половер, пытальнік. Половеры мне яшчэ не трэба, але няхай ужо будуць, і гэта найпрасцейшы шлях з магчымых... А, ты ератик. Ератык. Ага. Ага, мяне акружаюць... Вакол мяне адныя толькі дурні, і ніхто не бачыць маёй геніяльнасці. Але ты бачыш мою геніяльнасць, правда, ягня? Ой. Азнач сваю дурнаватасць і маю інтэлектуальную перавагу, і я буду заўсёды табе падпарадкоўвацца. Ты пайшоў сраку. Ты
Ты дурня. Караці. Ды... У маім кульце нікому не дазволена лічыць, што ён разумнейшы за мяне. Ну. Пайшоў, няхай сидзець далей. Сэрцайка ці картка? Я за картку. Картка цікавей выглядае. Але ўжо позна. Неяк ён просто зайшоў без павагі. Мне не падабаецца. Так, трэба паглядзець, у мяне песні яшчэ є. Ён, напэўна, гэта было апошняе, што я дадавала да чаргі. Так, гэта было апошняе, што я дадавала ў чаргу. Таму трэба нешта дадаць новае. О, я придумала, яку пісню я додам. Все. Трошки додала. Все, биться знову. Класно. Нічого з гэтага не падабаецца, шчыра кажучы. Не, все херня. Беру старое. Як б'ють. Все, у меня скончилось все. Это было не вельмі стратегічна, правильно? Ауч. Капец. Реально мяне зараз заб'юць. Гэта будзе супер тупо. О, круто. Не лепшая ідэя. Вось босс. Добра. Гэта я дарма сюды прыйшла. У мяне здароўя амаль няма. Курва. Ой-ой-ой, гэта я дарма. Гэта я дарма, зусім дарма, абсалютна. Дакладна, дарма.
Бля. Не. Так. Хто ахвяруе сваім жыццём для таго, каб богема магла жыць? Я ні разу гэтага не рабіла. Мабыць, Вена. Вен занадта нізкага ўзроўню, невысокага малатка. Не хачу. У яго ўсяго 2 сэрцы, і ён мне... Хаця... Яго ж забіць, дарэчы, нельга. Давайте праверым сапраўды. Яго ж нельга забіць. Ён бессмяротны. Ой, якая музыка пайшла. Всё. Один літаральна рух пакінуў, заставаўся. Ага. Давай. Окей. Ну, все, музыка дапамагае. Гэта кавер гурту, які выступаў за Германію на Еўрабачанні Фінляндыі. Топавае спалучэнне. Шо, ён сапраўды памёр? Лол. А я думал, ён не можа памерці. Слухайце, у нас нешта нябожчыкаў зашмат стала. Трэба крыпту новую будаваць. Гэта не справа. Жах, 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 жах. Ну, а размова было. Ну, вясёлкавы Рамштайн, так. Гэта круто, мне падабаецца дуже. Ой, круто. Что там далее у меня? О. Что у меня? Яшчэ дактрына нейкая. Мне страшно ўжо наконт гэтых дактрын, калі шчыра. Яны нейкія жорсткія занадта. Зараз я дадам яшчэ
Песень. Ну, няхай нешта будзе пра смерць. Усе культысты атрымліваюць бонус, калі я буду іх ахвяраваць. Ну, калі ўлічыць, што я шмат каго ахвярую зараз, то гэта няблага было б. Можна яшчэ пахаванне прыдумаць. Не, мне здаецца, што не. А мабыць і так, слухайце, я нават не ведаю, што з гэтага абраць, таму што мне абое варыянты вельмі падабаюцца, таму што першае гэта нам зручна чыста механічна, а другое для душы. Я думаю, што я возьму першае, таму што мы, кажу, шмат зараз ахвяраваць будзем. Ну, час ад часу дакладна, я не хачу, каб праз гэта вы пакутвалі, таму што я ўсё адно вас вяртаю потым да жыцця маіх улюбёных фаловераў, таму я думаю, вы не павінны баяцца ахвяравання. Неяк мой вельмі добры і правільны культ пачынае паціху скатвацца ў нейкую сраку. Нешта мне гэта не падабаецца, слухайце. Я зараз думаю ўжо абсалютна не по-чалавецку. Ай, няхай ўжо так будзе. Я, карацей, сапсавалася ваша лідарка. Хоча... мабыць, сапраўды гэта магчымасць абраць. Не ведаю. Мне здаецца, што гэта не тыя, што мы спачатку адкідвалі, гэта дадатковыя. Ага, круто. Адпусці мяне праклён, так, гэта сапраўды. Адпусці мяне праклён таго, што у жабцы забіваюць, даюць атручаныя канапкі і ўсё. Всё, все адпачываюць, можна ісці далей, я думаю, думаць няма чаго. Ой, дзяк, Зара. Дзе? Знайшла. Цудоўна. Зараз усё. Всё. Ой, дзякую вам вялікі за тое, што цяпер наступная місія не можа быць праваленая. Слухайце, ну тады можна і Гомзіка паслаць, таму што не страшна. Дзякую, Гомзік,
за тое, што ты ў нас ё. І няхай ідзе Робін Гоген, напэўна, па чыпсікі цяпер. Чацік, ці ёсць людзі, якія не прызнаюцца, што яны тут? Нам трэба тэрмінова культысты. Трэба людзі ў секту. Калі ласка. Вось ужо нас 19, я пачынаю бянтэжыцца, клапаціцца, трывожыцца, што нас не хапае. Вот, дзякуй, дзякуй. Экран з бонусамі не знік. Мабыць, паспрабуе F5 націснуць. Калі ты спрабавала, то не ведаю. Не ведаю, што гэта ў мяне зламалася зноwu. Я не выключаю, што ў мяне... О, і... Все працуе ці не? Ну, пойдзем, напэўна. Чаго чакаць? Вось, пласлаўлю яшчэ вас усіх сабе ў дарожку. Бо не магу я вас пакінуць. Ой, было б класна. Калі б можна было б двойчы людзей браць, але вось, на жаль, не. Гэта толькі Пазерскі так змог. Каламётны анёл. Добра, давайте паспрабуем кагосьці вярнуць, бо я так не магу, замала неяк людзей. У двух па чыпсікі. Так, добра. Наконт часу ўжо 10, праз гадзіну, мабыць, трошкі раней нават, будзем разыходзіцца. Таму што заўтра серада. Яшчэ ўсім па справах. Мабыць, не ўсім, але мне дакладна. Вельмі рана прачынацца трэба. Таму прыйдзецца, не гледзячы на тое, што возьме на працу, і не гледзячы на тое, што ў Cult of the Lamp я магу гуляць гадзінамі проста, гэта настолькі весела і крута, ось прыходзіцца ўсё адно спыняцца. Вітаначкі, дэліт, вітаначкі. Так, мне здаецца, так, ты ў культ... Табе хацелася трапіць і не атрымалася ці атрымалася? Вось я шчыра выбачай, не памятаю. Ну, гэта такі сабе. Я не памятаю. Карацей, калі не... Ага. Давай, калі ў цябе зараз ёсць магчымасць, мы можам паспрабаваць. Хочаш? Таму што я якраз не супраць таго, каб хтосьці далучыўся, нас вось не так шмат. Ну, мы можам паспрабаваць, чаго марнаваць час, ты чаго? Калі хочаш паспрабаваць, я не супраць. Я думаю, ніхто не супраць нас. Чым больш нас, тым весялей. Зараз я песню дадам. Мы ўсё адно слухаем песні, чылім. У нас все цудоўна. Мне здаецца, нават калі б я гуляла не вельмі актыўна, ўсё адно было б весела, бо у нас песні класныя.
Ну, давай паспрабуем. Ну, чаму не? Так, забираем еще. Трэба толькі так ад цябе. Добренько, тады давай я уключаю вось карацей, будем тебя чакаць. Всё цудоўненько. Пачакаем, пачылім музыку, паслухаем. Всё, поехали. Мабыць, заадно хтосьці з партызанаў далучыцца. У мяне месца ёсць як мінімум для чалавека ў 3. Просто я не ўпэўненая, што ў мяне дастаткова гледачоў ужо актыўных, якія хацелі б далучыцца. Вой, вітаначкі, вітаначкі. Муска... Я шчыра... Выбачай, калі я абсалютна няправільна прачытала твой нік, але вітаю цябе ў нашым коткавым кульце піва і чыпсікаў. Спадзяюся, табе тут падабаецца. Калі што, ты можаш таксама далучыцца да культу, асабліва калі ты з кампутара, не з мабільнай прылады, не праз прыкладанне. Вось, аплікацыі праграмы. Вось, калі ты глядзіш праз браўзару, у цябе павінна з'явіцца быў аверлей, вось, дзякуючы якому ты можаш далучыцца да майго культу. Калі не, можаш паспрабаваць зайсці праз браўзар. Ці там націснуць F5, калі ты праз браўзар глядзіш. Я з вялікім задавальненнем прымаю гледачоў, якія хочуць далучыцца да культа, вось, таму што гэта весела. І вам весела глядзець, таму што вы сочыце за сабой, і мне весела. Гэта больш прыемна і цікава, чым гуляць з ботамі. Вой, усё. Няма каго ахвяру прынесці. Ды не пра гэта я. Просто мне хочацца, каб вас было больш. Ну, мабыць, трошкі пра ахвяру, але не, збольшага я просто хачу, каб вас было больш. А то ўжо было 20 чалавекаў, мне цяпер неяк неутульна, калі 19. Нібыта мой культ дэградуе, я ж не хачу, там хаты пустыя стаяць, непрыдбаныя. Ну гэта ж не тое, гэта не справа. Трэба, каб былі прыдбаныя, каб былі гаспадары ў хатах. Таму далучайцеся, калі ласка, вось хаты пустыя стаяць. У нас поўны сацыяльны пакет. Ёсць страхоўка медычная, хату даем, паесці даем. Чаго яшчэ можна хацець у гэтым жыцці? Выходныя ёсць нават. Дажынкі. Экалагічна чыстая ежа. Проста ідэальныя умовы. Лепш, чым у паловы айцішнікаў. Мабыць, ну добра, у айцішнікаў ёсць бясплатная ежа, і выходная, і страхоўка. Магчыма, некаторым хаты аплочваюць. Больш гледачоў, больш ахвяры. Ну, калі паглядзець на гэта такім чынам, то, канешне, успрымаецца ну, такое сабе. Але я ж ад вялікай любові. Калі вы і станеце ахвярай, то толькі дзеля таго, каб паслужыць вялікай справе. А ўвогуле, ваше жыццё будзе шчаслівым і вельмі стабільным. Жду Беларусі. Ваше жыццё будзе шчаслівым і стабільным, а верагоднасць таго, што вас ахвяруюць, яна не вельмі вялікая. Вось я першы раз ахвяравала кагосьці, вось, літаральна 20 хвілін таму. Ну, гэтага не паўторыцца. Гэта было так... Я, звычайна, не паміраю так часта. Вось, і жыццё будзе доўгім. Вось, спадарня Аргана не схлусіць. Вось, яна жыве, у кульце ёй ужо 150 год. Напэўна, споўніцца паспела. 150 год, гэта не проста нейкая працягласць жыцця, там, 80, это 150. Такая у нас медыцына цудоўная. Усё, таму што верыла ў мяне вельмі. Ну, пачакаем яшчэ 5 хвіліначак. Што да 10 яшчэ час ё. Вось ужо 10 ці каля 10 буду сыходзіць.
можна адразу бабуляй стаць. Ну, я лічу, ну, канешне, быць старым гэта не такая ж вясёлая справа, таму што у таго, што ты стары, ёсць негатыўныя аспекты, таму што твоё цела ўжо старое, вось. Але калі ты стары, то ты можаш быць такім, якім хочаш, таму што ўсё адно табе ўсё спускаюць. Вось. На жаль, не заходзіць праз браузер, нельга ўвайсці ў аккаунт, абавязкова прылада трэба. О, божухна, як прыкра. Слухай, што ў цябе за прылада такая? Што яна не дазваляе табе гэтага зрабіць. Мне здавалася, на тэлефоне дакладна такой праблемы не павінны быць. Тэлефон? А што за тэлефон у цябе такі? Мне ўжо, шчыра кажучы, нават цікава. Слухай, а мабыць, звычайна самы. Ну, які ўсё адно цікава. Слухай, мабыць, канешне, гэта трошкі не тое. Мабыць, давай створым персанажа, проста назавем яго вось тваім юзернеймам, каб яно проста было, каб яно будзе трошкі па-іншаму, ты там не зможаш паведамленні кідаць, але хаця б ты будзеш у кульце. Окей. Вось я нават не ведаю, што ў ім можа быць такога. О, хтосьці далучыўся. Давай мы далучым таго, хто вось зараз націснуў, а потым цябе. Кто? Формат. Всё. Всё. Медицина не толькі для яе. Вось, медицина, яна ёсць і для астатніх, для гомзіка таксама. Просто арыгана часцей за ўсіх ходзіць лячыцца і сочыць за сваім здароўем. Ой, якая прыгажосць да нас далучаецца. Шмат пешу хадзіла, ну, мела здаровала ад жыцця. Всё. Вітаю, вітаю, вітаю. Давай будзеш займацца... Не, ну на ферме у нас ёсць ўжо хтосьці. Няхай будзеш займацца перапрацоўкай матэрыялаў. Вельмі важная справа. Ой, слухай, Деліты, ты будзеш еретыком. Ну, добра. Так сталася. А, не, я не пераіменавала. Халера, добра. Гэта будзе тупо бот, ні пра што. Ён пойдзе ахвярай. Ахвярай першы, так, выбачаюся. Зараз абавязкова цябе дадамо. Так. Так. Я не бачу. Дзе моя карона? Капец, ну Лешага таксама хочацца пакінуць ягоным імём. Ну, я не еретык, слухайце, давайте Лешага таксама пакінем. Я выбачаюся, просто сама ідэя мне. Скін можна памяняць. Але, ну, няхай ён таксама будзе, чыста па прышпіле. Мне здаецца, у мяне яшчэ павінны быць фаловер, каб мы маглі цябе прыняць, а то я зараз будзе вельмі пагана. Блядь, ды вы гоніце! Я думала, што... Я была ўпэўненая, што ў нас яшчэ ёсць месца. Так, пачакайце. Зараз. Блядь. Вось, пойдзем у павука пакупаць, бо гэта важна. Купляем у павука за 100. Я ўжо паабяцала чалавеку. Гэта прынцыповае. Пойдзем да хаты. Я спадзяюся, што мяне хаця б да хаты зараз пусціць і мне не... А, нормально. Всё, ей. Напиши, калі ласка, Deleted, у якасці якой жывёлкі ты хочаш быць у кульце, таму што гэта ўсё можна абіраць. Так, вось. Імя, пакуль я не забылася. Deleted. 226.
Слонік альбо малпа якая, калі ёсць? Ёсць, усё ёсць. Глядзі. О, ёсць нават аднарог. Так, слонік, котка ё. Быў слонік, дакладна быў слонік. Вось слонічак ё. Малпу вось я не бачу, а ёсць слонік. Падабаецца слонічак? І які ў цябе улюбёны колер? Мы зробім яго твайго улюбёнага колеру. Што, каб ты дакладна ведаў, што гэта вось тваё. Нягледзячы на тое, што ў цябе не атрымалася яго кастамізаваць самастойна, каб усё адно ты адчуваў, што гэта твой персанаж. Я пакуль яшчэ музыкі дадам. Колер жоўты. Вой, цудоўненька, цудоўненька. Зараз я музыку дадам, кастамізую і можна гуляць. А я лясну сёлетага талеру, вы не... музыкі аніякай не замаўляеце, таму я проста лясну улюбёнага гурту, ха-ха. І ніхто мне нічога не скажа. Color. Вось жоўценькі. Ну, няхай будзе звычайна, ці ты хочаш з упрыгожваннямі нейкімі. То есть вось ёсць з крыжыкам на ілбе і ёсць з гэтай шчолачкай. Які табе падабаецца? Першы варыянт. Добранька. Пакідаем першы варыянцік. Вось ты, дарэчы, моцны. Вельмі цудоўны персанаж. Вітаю у нашай цудоўнай секце. Нарэшце ты з намі. Чым хочаш займацца? Гэта таксама вельмі важнае пытанне, без цябе не вырашым. Маеш прывілей. Глядзі, можаш маліцца мне, можаш здабываць каменьчык, можаш здабываць дрэва, гатаваць ежу, займацца перапрацоўкай матэрыялаў, працаваць на ферме, прыбіраць. І здаецца, гэта ўсё. А, яшчэ можаш трупы прыбіраць. Ежу гатаваць, добра. Всё, будзеш гатаваць ежу. Што ты хочаш лешай? Ага. Ягонага брата трэба выратаваць. А, ягонае вока. Потым калі-небудзь не прыярытэт. Лешай, выбачай. Всё, цудоўна. Мы узялі. Табе не абраць, а ты ж у кульце, ты не. Пачакай, ты ж у кульце, ці ты не ў кульце. Ну, сярод жывых я цябе не бачу. Стары Ольса, вось, класна. Ці я цябе пакрыўдзіла, няўжо? І не ўзяла ў культ? Мне здавалася, што ты ў кульце. Так, стары Ольса. Дзе там гэтая песня? Ей. Всё, на месцы. Ну, давайте малатка благословим за тое, што ён малаточак. І пойдзем еретыка павучым. Але яму няшмат засталося, я думаю. Гэта не малаток быў? На кагосьці іншага місклікнула, зразумела. Што такое? Хто што там чаго кажа? Ураджаю не будзе, бульбу сапёры пазбіралі. Ну чаго? Куды? Не. Ураджай. Усё трэба пасадзіць. Бульбу.
Зараз накаркаєш мені на урожай. Молоток пацушок. А гэта быў не молоток? Мне здавалося, я просто на ягоны нікнейм ішла. А, у тебе ж квест. Дякую тобі, лідарка. Моя вера спраўджаная. Нема за що. Вітаначки, вітаначки. Слухайте, у нас ё грошы, а давайте яшчэ і цябе возьмем. Ё месца для новага адепта. А, не, няма. Слухай, калі ты не супраць пачакаць трошки, хвілін 15, то будзе месца для новага адэпта. Табе окей? Таму што мы вось зараз пойдзем у вандроўку, здабудзем там новага фаловера і абавязкова прымем у культ. Цудоўненька, цудоўненька. Тады пойдзем. У нас ёсць матывацыя хутчэй рушыць на прыгоды. О, вой, Зара. Вой, обожаю старый Ольса. Просто... Успомины, капец. О! Нира, Дзюбель. Зара. Зара, все будя. Все, додаю ваши песни. Дякую вам великие за ваши прапановы. Баявой музыкі, каля ласка ўсім. Усе накідаеце. Чаму гэта песня ў мяне не ва ўлюбёных была? Што за халера? Всё. Так. Ну, у прынцыпе, ўсё як звычайна. Я ўжо звыклася. Ну, няхай вось гэтая халера будзе. Грошики. Не найлепшае пракляцце, не найлепшы заклён, але нормально. Ой, картка. Класна. Мне падабаецца. Што у нас постак яшчэ да халеры? А, мы нават слёзы, дарэчы, не скарысталіся імі. Вось гэта, канешне, гамон. Вельмі... Чаго гэта я забываюся? О, яшчэ. Зараз і твою песню дадам. Дякую вялікі. Акурат. Ще. Все. Обоссанная. Едем далее. А, картка. Маль, забылася про картку. Цудоўна. Няблага. А, яшчэ карткі. Божах, ну што за свята? Гэта мне падабаецца. Смяротнасць. О! Клас. Больш здароечка і сэрцік. Нормально.
Во, дзякуй вялікі табе за то, што завітала. Дабранач, салодзенькіх сноў і смачненькіх чыпсікаў. Трэба абавязкова зараз вось ісці там, дзе у нас фаловер быў. Вось мы абяцалі ўжо чалавеку. Хадзем. У нас ёсць мэта цяпер. О. Хачу гэтае сэрцайка. Мне оно падабаецца. Ой, сюды. Ага. Вось зараз мы цябе вызвалім, выратуем, каб ты... Каб была магчымасць далучыцца да цудоўнага культу. Піва і чыпсікаў. Яшчэ, ну яшчэ, так яшчэ. Всё? Ой, не сумуй, не сумуй. Хадзі, хадзі. Хадзі ў культ. Всё, вернемся, калі даб'ем міні-босса. Калі мы яго даб'ем, я спадзяюся. То зможаш далучыцца нарэшце. Всё. Сімка бзда. Халера, як гэта крута усіх вось так заклікаваць. Вельмі прышпільна. Я разумею, што трошкі імбова, але мне класна. Пасля не вельмі простага дня, вельмі прыемна хадзіць і раскідваць усіх. Вельмі прыемна. Не магу сабе адмовіць. Вось зараз. Зараз. Трэба, напэўна, будзе зачыняць прапановы на песні, каб я магла спакойна потым пайсці спаць. Ой, картка. Картка гэта файна, мне падабаецца. Неяк непапулярна гэтую штуку выдае. Амаль што ў кожным ране. О, вось гэта класная штука. Мне падабаецца. Гэта файна прыдумана, файна. Не, да ранку нельга, мне на працу яшчэ. Я б з задавальненнем. Класна. Вау, гэта круто. Я з задавальненнем бы, але давайте спачатку я звольнюся. А потым можна стрыміць усю ноч. Вось, все, прыбеглі. Все, міні-босс. Так, давайте я пакуль невялічкі прыпыначак, я зачыню магчымасць
даваць прапановы па песнях. Всё, я выключыла. Каб я змагла пайсці спаць спакойна. То я баюся вашых пагроз. Холера. Всё. Мне, шчыра кажучы, заўсёды было цікава, як увогуле даюць рады всякія стрымеры, якія стрымяць там 10 гадзін. Там, не ведаю, ёсць тыя, якія там амаль што сотнямі стрымяць. Жорсткія. А ўжо ўсё позна, я выключыла. О, класна. Всё, на гэтым. Я ведаю, што з маімі гледачамі жарцікі бываюць. Гэта дарэмна. Не ўспрымаць сур'ёзна жарцікі бывае. Не заўсёды, вядома. Ля, класна. Ох. Шчыра кажучы, нічога з гэтага мне не падабаецца, але адзін грошык гэта адзін грошык. Сюды. Бля, якая песня. Спадзяюся, мяне за яе не забаняць. А божухна. Памірай ужо. Ну вось палову сэрцыка страціла. Добра. Што там далей? А, ўсё. Міні-бос, міні-бос. Ага, зразумела. Все, будешь обоссаны. Тяне, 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 тяне. Тяне. Ты будешь, ты будешь, ты будешь. Ты будешь все ж таки. Не, ну давай уже, ну. Курва, ага, у меня скончилась мана. Курва. Куды? Куды ты на меня летишь? Все. А что такое? Все. Не так весело. Вось, файна прапанова, до речі. Трэба андеграунд. Хаця часам і за даволі андеграунднае пролятае чисто на аўтамаце. Ну, мы далей ўсё адно рушыць не можам, так. Таму вяртаемся ў культ і прымаем ахвотнага. Ахвотны, ці ты яшчэ на месцы? Трэба сігнал.
Ой, трэба было ставіць Тодзі. Ён у іншай секце? Не, толькі не гэта. Д'ябл, трэба цябе будзе падымаць з магілы, неяк не хапае тваёй д'ябластаўсці, д'яблаўскай энергіі. Вось так. Так, хто гэта прыйшоў? Хто? А, не. Ну вось так, не паспяваю набіраць. Ну як яе ўзяць? Усе вось абступілі. О божухна, ну, дайце падысці ўжо. Всё, у крыпту. Чипсиков, ну, добра, будут чипсики. Боже, ну не могу я табе адмовіць, калі просіш чипсиков, вось чипсики табе. Трымай, чипсики, хто там гатуе ежа. Малаточак пабег есці гатаваць. Зараз малаточак табе чипсиков замуціць. Вомсік, чого ти срешся одразу, ну?
Ну где ты там? Чего ты под чипсики не идешь? Такий голодный уже был, ну такий голодный. Лидерка, я... Делітед, гляди, уже у себе закахалися. Лидерка, я закаханы. Але делітед 226 не ведае, што я існую. Ці збярэш ты 10 кветачак з цёмнага лесу, каб я мог аддаць яму. Слухай, ну не магу я вось... Не хочу Дарквуд, але вось кветкі сабраць, гэта справа святая. Давайте збярэм кветкі. Каб у Deleted было каханне. А, не, Краш, не зліся. Все, чипсики на месцы, пайшлі збіраць кветачкі. Калі такія справы, трэба абавязкова пайсці кветкі збіраць. Толькі, во. Ага. Давай. Кажа, што там пра лешага нешта казала, да і ўсё адно мне. Культ, у якім будуць каханне, так. Ну, вось, бачыце, у нас все адно вельмі утульны культик атрымліваецца. Не магу я просто так узяць і прымушаць вас пакутаваць. Не, гэта... Хата. Культ адзін. Я думаю, што маё шоу будзе не такое працяглае. Гульня сама вырашыла. Нешта у нас шмат усяго. Яшчэ неяк зашмат гэтых дактрын у мяне цяперака будзе. Добра. Хадзем у Дарквуд ужо, ну што ж ты зробіш? Трэба заспідраніць неяк, бо я ўжо рэальна хачу спаць. Але ідэя занадта прываблівае мяне. Таму зараз накідаю нейкіх рандомных песень, каб яны былі. І пабяжым. Все. Ой, дзякуй за вадзічку. Дарэчы, мне не дрэнна было б папіць. Няблага. Смачно. Нешта, што одно, што другое мне не падабаецца, Люкі. Мы спідранім. Я не буду асабліва... Блин, ну якое... Нешта...
павольная зусім мне не падабаецца, як гэтым біцца. Божухная. Всё? Мабуть, усё, не? Курва. Ну, сапраўды не лепшая зброя мне дасталася, але разбярэмся неяк. Я спадзяюся, што кветачак хаця б даму рады сабраць. Ага, класна. Больш дамагу, гэта файна. Нават прыкра, таму што у мяне гэтых кветачак насамрэч да халеры. Не, ну я не могу, не. Яшчэ у нас тут што? Ну, няхай гэта будзе. Спидранем. Далей. Штосьці з кветачкамі абавязкова. О, вось гэта нам па квесце абавязкова трэба будзе. Ага, вока, гэта нам добра. Прышпільна. Не, коточка померла. Так, каго? А зноў ты! Як же ты ўжо задзяўбаў мяне? Не паверыш, просто немажліва. У любой незразумелай сітуацыі вось ты зноў. Ну, абассалі. Спадзяюся, што больш не з'явішся мне на пытальнічку і будзе нешта больш прыемнае. Капец, не, кветачак няма. Я хочу кветачкі. Дзе кветачкі? Дзе кветачкі, я пытаюся. Я сюды пайшла за кветачкамі, па кветке. Што гэта за музыка? Ага. Всё, зразумела, гэта маё. Сама уключила, сама спужалася. Ну помирай ты уже, божухна. Вось нарэшце нешта нормальное. Божухна. І тут кветачак няма. О, кветочки ёсць. Божухна. Нарэшце. Усяго толькі 2. Чаму так мало? Не. І тут кветак няма. Клас. А што рабіць? Яшчэ праходзіць, няўжо дзеля кветачак. Я зараз яшчэ памру, вось будзе весела. Помирай, помирай. Ну чаго ты? Ну ўжо памірай ты.
конечно. Капец. І вось нічым яго не забіць, вось... Вось ёсць все ж такі негатыўныя... Хібы, карацей, у гэтай вопратцы, якая столькі эмоцый мне дае, але просто... Ну, закон подласці. А я хочу кветачкі, разумееш? Я хочу, каб у кагосьці было каханне. Няўжо зараз яшчэ прыйдзецца бегчы? Не, ну... Квест. Ну, усяго толькі 3 кветачкі ўзялі, гэта не справы, трэба ісці далей. Ого, так можна было. Вау, круто, я не ведала. Кветочки, дайте кветочек. Я хочу каханне, каб было, шчасціка для моих культыстаў. А что? Так а что? Я неужо не могу ісці далей? Могу. Бярэм. Все, кветочки. Нарэшце яшчэ 2 кветочки, і нам засталося 5 кветочек. Гэта ачмурэць, як няпроста аказалася. Просто ачмурэць. Яшчэ кветочки. Так, кветочки. 2 кветочки. Нам засталося 3 кветочки да любові. Трэба прыбраць квест, які... Всё. Не? Трэба ще кветочки. І вось не зразумець, дзе гэтых кветачак узяць цяпер. Окей, я зразумела. Мы тут ужо былі. Ну, давайте пойдем сюды. Зараз будем биться, пакуль... О, кветки. Так. Ще кветочки, ще кветочки. Няма кветочек тут. Да вы просто здзекваецеся. Мне тэрмінова трэба кветочки, і я іх не могу знайсці. Усяго толькі 2 кветочки. 2 маленечкія кветочки. Вось тут няма кветочек. Я просто не могу. Ну як? О, кветки! Неужо мы собрали? Неужо мы собрали? Так, так. Гэта нам дапаможа? Не, гэта мне не падабаецца. Я лепш буду тым, што я біцца.
Хоць я задаволеная, нават калі мы зараз не заб'ем нікога, наяўнасць кветачак мяне робіць шчаслівенькай. Я нават не буду глядзець, што там. Я думаю, мы даму рады зараз з міні-босам і будзе шчасцейка, хаханечка і ўсё астатняе. А, курва. Нават калі мы памрэм зараз, кветачкі, напэўна, будуць пры нас, і таму вось, мы яго заклікалі. Класна. Так файна быць моцнай, мне так падабаецца. Я просто боства прыйшла, распінала. Всё дзеля кветачак. Вось што робіць з людзьмі матывацыя. Мяне асабліва ў гэтай гульні, канешне, здзіўляе тое, што гэта роглайк. Я ненавідзела роглайкі да гэтай гульні, а цяпер гэта адна з маіх улюбёных гульняў. Вельмі дзіўнае пачуццё. Я нават у Хейдес цяпер хачу пагуляць, гледзячы на тое, што я не хацела. Менавіта праз тое, што гэта роглайк. А цяпер мне хочацца яго пагуляць нават не праз сюжэт, а таму што гэта роглайк і гэта класная гульня, якую кажуць, якая класная. Так, дзякуй табе, лідарка. Цяпер мне проста трэба трошкі папрацаваць над сваёй смеласцю, каб пагаварыць з ім. Всё нормально, я веру ў цябе, Джек Блэк. Я веру, у вас Deleted, усё будзе цудоўна. Вып'ем за каханне. Дзякуй. Не бухла. Вось смеласці яму прыйдзецца знайсці ў сваім сэрцы. Я дала толькі кветачкі. Всё. Вось, глядзі, рабі так, Джек Блэк, і будзе файна. Толькі галоўнае з кансэнтам. Не проста падышоў і буську даў, а спачатку кансэнт, а потым буська. Іначай не працуе, іначай не благословляю. Слухайце, ой, як у нас тут класна, утульна. Ой, дзякуй за вадзічку. Прыбег. Добра, расцяжачка будзе пад гульню, таму што я вось літаральна праз 4 хвілінкі сыходжу. Таму што ўжо мне трэба ісці спаць, каб мне быў хоць маленькі шанец прачнуцца заўтра зранку. Давайте дактрыну новую возьмем, штосьці пра парадак. Забіць! Забить? Не. Гладыятарская. Карацей, гладыятарская гэта файна, гэта для Білі Харрінгтона. Забіваць фаловераў я не збіраюся. Вось гладыятарская гучыць няблага. Гучыць весела. Гэта рытуал будзе такі. Гэта рытуал. Давайте ляснем рытуал. Ты пакуль спі. Так. Давайте перад сном пабіцеся. Я вам включу гачы-мікс для атмасферы. Галасуйце, хто. І будзем разыходзіцца. Stick your finger in my ass.
Няўжо ніхто не хоча галасаваць? Няма аніякіх прапаноў. О, там реально, а давайте Білі і Вена возьмем. Слухай, ідэальная, геніяльная ідэя, я у захапленні. Дзе Вен? Не, ну я адчуваю сябе цудоўна. Я нікога з іх не хачу забіваць. Ты больш Біллі. Ой, слухайце, гэта весела, трэба будзе час ад часу займацца такімі рэчамі. Але, канешне, што Біллі прайграў. Гэта блага. Затое, бачыце, мы атрымалі сэрцыкі. Адчуйце, калі ласка, усё веліч гэтага моманту. Мы толькі што зрабілі гладыятарскі бой між Венам і Біллі. Яны пабіліся, і мы атрымалі картку палюбоўнікі. Гэта гульня нешта ведае, я лічу. Гэта занадта ідэальная. Я люблю гэтую гульню. Вен, у Вена ўзровень новы. Всё. Я думаю, што на гэтым моманце дзе там у мяне было гачы. Добра. Думаю, на гэта можна сыходзіць. Бачу патэнцыял для драмы, гладыятарамі могуць быць і закаханыя культысты. Магчыма, паглядзім, калі нам будзе не хапаць драмы, можам, каб катсін з кімсьці білася, калі яна ў вас крэсне. О, хто ў нас вярнуўся? Робін Гоген. Дзякуй табе за тое, што ты вярнуўся нарэшце. Всё. Леша, што табе трэба, божухна. Всё. Архана супраць Гомзіка. О, не, ну слухай, ну... Водички слова. Паглядзім. Гэта ўсё. Гэта цудоўныя прапановы. І колькі неверагодных магчымасцяў нам адкрывае гэтая гульня падчас другога праходжання, гэта проста цуд. Я думаю, што гэта ўсё мы зможам паспрабаваць на наступным стрыме, які будзе ў аўторак. Праз тыдзень мы сустрэнемся абавязкова і будзем яшчэ зноў займацца ўсімі гэтымі рэчамі цудоўнымі і станавіцца боствам. Вось, дзякую вам вялікі за тое, што завіталі на гэты цудоўны стрым. Мне вельмі прыемна, што вас было так шмат, і вы былі такія актыўныя, было вельмі крута і хораша. Вось, наконт стрыма на гэтым тыдні. На гэтым тыдні, на жаль, я не змагу пастрыміць у чацвер, таму наступным разам мы сустрэнемся сапраўды ўжо ва ўторак. Зноў на стрыме па Cult of the Lamp, таму не сумуйце, калі ласка, без мяне, я буду без вас сумаваць, але такія справы, на жаль, не атрымліваецца. Вось, таму сустрэнемся з вамі зусім хуценька, не зусім, але усяго толькі праз тыдзень, не праз месяц. Вось, і солоденьких вам снов, мои дороженькие. И еще ведите себя добренько. Да чего я это сказала? Я не ведаю. Карацей, спунька вам солоденьких. Вось якая вам цудоўная калыханачка грае. Няхай яна даграе.
І я зараз погляджу, мабуть, хтосьці його. Мне ніхто не стримить, тому ми не будемо. Ой. Боже, нам не будем рейдить, тому все. Добраніч вам пад гэтую цудоўную песню. Сустрэнемся праз тыдзень. It's a fucking deal. Do you like what you see? Swallow my cum. Stick your finger in my ass. That turns me on.